Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Вы не здзіўляйцеся, что я такі сур'ёзны. Просто Яна попросила ёй дапамагчы, падрыхтаваць ніткі для вязання. Вось я і дапамагаю. 1, 2, 3, 4. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, Буслік. Яшчэ трэба фіялетавыя і ружовыя ніткі падрыхтаваць. Рмаў, Буслік, ты чаму на мяне не глядзіш і са мной не вітаешся? Ой, прывітанне, Рыся. Прабач, што я адразу з табой не павітаўся. Я заўважыла, ты нечым так заняты, што нават на лепшую сяброўку ўвагі не звяртаеш. Сапраўды, я быў вельмі заняты. А можна пацікавіцца, чым? У мяне вельмі адказная справа. Я паабяцаў дапамагчы нашай Яне. Рмаў, і чым дакладна ты вырашыў ёй дапамагчы? Яначка хоча зрабіць усім падарункі, звязаць прыгожыя шалікі. Яна папрасіла падрыхтаваць для такой важнай справы ніткі. Вось чаму ты ўсе гэтыя клубочкі расклаў, Рмаў. Я паабяцала адшукаць самыя прыгожыя ніткі. Хачу, каб падарункі ад Ліскі былі вельмі каляровымі. Прабач, зараз мне трэба яшчэ адшукаць фіялетавыя і ружовыя ніткі, а потым усе клубочкі пералічваць. Буслік, а я якраз прыйшла, каб папрасіць цябе мне дапамагчы. Табе? Чаму ты так здзіўляешся? Няўжо дапамагаць можна толькі Яне? Табе таксама ніткі трэба падабраць? Не, мне трэба дапамагчы самакат да спаборніцтваў падрыхтаваць. Адной гэта рабіць вельмі нязручна. Ой, прабач, Рыся, але я паабяцаў Яне выбраць ніткі. Яшчэ не паспеў скончыць важную справу. А ты адкладзі ніткі і дапамажы мне з самакатам. Ой, не, прабач, сябровачка, я так не магу, бо Яна пакрыўдзіцца. Ліска ж чакае ніткі. А калі ты мне не дапаможаш, пакрыўджуся я. Дарэчы, я ўжо пакрыўдзілася. Рыся, пачакай, я зараз дапамагу Яне, а потым... Буслік, не хачу цябе слухаць, я пакрыўдзілася. Ну вось, і чаму Рыся пакрыўдзілася? Ой, яна вяртаецца. Значыць, больш не крыўдзіцца. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Буслік. О, прывітанне, Цімыч. Я думаў, гэта Рыся вярнулася, але яна не вернецца. Ой. Буслік, а чаму ты ўздыхаеш і кажаш, што Рыся не вернецца? Яна пакрыўдзілася. На каго? На мяне. Не магу паверыць, што на цябе можна пакрыўдзіцца, Буслік. У мяне, напрыклад, ніколі не было такой прычыны. А я з табой знаёмы ўжо даволі даўно. Цябе, Цімыч, прычына не было. А ў Рысі яна з'явілася. Так, сябар, расказвай па парадку. Што расказваць? Яночка попросила дапамагчы падабраць ніткі для вязання. Так. Я пачаў выконваць яе просьбу. А тут прыйшла Рыся і таксама захацела, каб я ёй дапамог. Здагадваюся, што было далей. Ты адмовіў Рысі ў дапамозе, таму што паабяцаў зрабіць справу для Яны. Правильно. Я не змог пакрыўдзіць Яну, а атрымалася, што пакрыўдзіў Рысю. Цімыч, падкажы, што мне рабіць? Я не люблю, калі мае сяброўкі крыўдзяцца. Ну, было ў мяне такое. Крыўдзіліся на мяне мае сябры, але выйсце ёсць. Ой, падкажаш яго? Дык давай паклічам Рысю і разам ва ўсім разбяромся. Рыся, хадзі да нас. Прывітанне, Тимофей, клікаў мяне. Так, мы з Буслікам цябе чакаем. На Бусліка я ўвагі не звяртаю, Рмаў, бо я на яго пакрыўдзілася. У малога ёсць іншая сяброўка, Яна. Няхай Яна яго і кліча. Прабач, калі ласка, Рысю. А тваёй віны няма, Буслік. Гэта як? Чаму? Ты добры сябар, калі адгукнуўся на просьбу дапамагчы. Але рабіць некалькі спраў адначасова немагчыма. Ды і адкласці тэрміновае, каб узяцца за другое, не самае лепшае выйсце. Рмаў, а мне было крыўдна. Няўжо з Янай Буслік сяброў больш, чым са мной? Мы ўсе сябры. Калі мы разам, мы нібы адна трывалая нітка. А калі мы сварымся ці крыўдзімся, нітка разрываецца. З
такую уже не атрымаецца нічога звязаць. А з доўгай ніткі можа атрымацца штосьці прыгожае. З гэтага клубка Яна звяжа камусьці ў падарунак шалік. Таму лепш не адрывацца, як нітка, не крыўдзіцца, а размаўляць. Адразу высветліць, чаму буслік не можа кінуць адну справу і заняцца другой. Сапраўды, гэта ж не цяжка. Ці спачатку выбралі б ніткі, а потым паклікалі мяне і разам заняліся б самакатам. Рмаў, сапраўды, разам любая справа хутчэй ідзе. Лепш размаўляць і дамаўляцца, чым крыўдзіцца і сварыцца. Зразумела. Ты мяне прабач, буслік. Хочаш зараз дапамагу з ніткамі? Ой, дзякуй. А раніцай разам падрыхтуем самакат. Тады не рыйся і больш не сварыся. Менавіта так. Ура! О, тады давайте разам паглядзім які-небудзь сяброўскі мультфільм. Давайте. Ой. А зараз мне час дадому вяртацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых сяброўскіх сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхі